Запрашаем паслухаць сюжэт. Беларуская служба польскага радыё. 6 верасня цэлая Польшча ўдзельнічае ў нацыянальным чытанні. Сёлета для акцыі была абраная паэзія Яна Кахановскага. Гэта адзін з самых вялікіх польскіх паэтаў, найлепшы польскі паэт эпохі адраджэння, які цікавы не толькі палякам, але і беларусам. Нацыянальнае чытанне было распачата ў 2012 годзе з групавога чытання твора Адама Міцкевіча «Пан Тадэвуш». У 2013 па ўсёй Польшчы прайшлі чытанні твораў Александра Фрэдра, а праз год была прачытана трылогія Генрыка Сянкевіча. Цяпер штогод мерапрыемства праходзіць пад патранатам прэзідэнцкай пары. Паэзія Яна Кахановскага суправаджае нас ужо некалькі пакаленняў. Глыбокая, напісаная вытанчанай польскай мовай. Яна апавядае пра мінулыя часы, але мы, сучасныя палякі, лёгка можам знайсці ў ёй сябе. Падкрэсліў прэзідэнт Польшчы Караль Наўроцкі, запрашаючы ўсіх далучыцца да чытання. У гэтых творах ёсць радасць і смутак, ёсць суцяшэнне і вялікая хвала жыццю, нагадала першая лэдзі, заклікаючы ўсіх зноў адкрыць для сябе фражкі, песні і трэны Яна Кахановскага. Ян Кахановскі адзін з самых вялікіх польскіх паэтаў. Цікава не толькі палякам, але і беларусам, гаворыць паэт і перакладчык, літаратурны крытык Андрэй Хадановіч. Можна сказаць, першы прафесійны паэт, першы класік, але разам з тым ён цікавы не толькі палякам, ён цікавы беларусам як блізкі сусед, як чалавек, які быў важным для шматмоўных аўтараў Вялікага княства літоўскага, якія былі з ім у творчым дыялогу, натхняліся. Гэта з аднаго боку, а з другога боку гэта проста адна з найвялікшых вяршыняў паэзіі еўрапейскага адраджэння. Таму нічога выпадковага, калі Кахановскага згадваюць разам з Шекспірам, разам з Сервантасам, разам з Данте і іншымі вялікімі італьянцамі, разам з Эразмам Ротэрдамскім. Гэта найбліжэйшы да нас як бы сусветны рэнесансны класік. Блізкі вельмі нам, напрыклад, у адраджэнскай думцы, што, канешне, трэба шанаваць класіку і класічныя мовы, сусветныя, якой была лацінская мова, якой геніяльна валодаў Кахановскі і пісаў на ёй выбітныя творы, як большасць людзей ягонай эпохі, але разам з тым ён дбаў пра сучасную яму народную нацыянальную мову. Таму, у прынцыпе, казаў тое, што нам добра вядомае некалькімі стагоддзямі пазней са слову Мацея Бурачка, Францішка Багушевіча. Але тое самае казалі французы, баронячы сваю мову яшчэ ў 16 стагоддзі. І тое самае ў 16 стагоддзі рабіў Кахановскі. Гэта паэт вялікага дыяпазону. Ён мог быць урачыстым, блізкім да рэлігіі. Ён перастварыў бліскучымі польскімі вершамі Давідаў псалтыр, напрыклад. Гэта паэт трагічнай ноты у вельмі шчымлівых, пранізлівых трэнах. Ён апяяў, напрыклад, смерць сваёй маленькай дачкі Уршулі. І чытаючы гэтыя вершы, як бы калі чытаеш, твае валасы устаюць дыбам, як ад добрай універсальнай паэзіі, якая, без музейнага пылу, шкла і дыстанцыі чапляе цябе за жывое. А яшчэ і гэтая іпастась Кахановскага мне найбліжэйшая. Гэта ў пэўным сэнсе паэт-хуліган, паэт, які дэмакратызуе мову і паэтычную інтанацыю, які стварае сяброўскія, задушэўныя, папросту кажучы, прыкольныя фражкі. Жанр, адным з стваральнікаў якіх ён быў.
Даслоўна, фражкі гэта нейкая драбніца, але з часам, дзякуючы Кахановскаму, яна стала ўзорам сатыры і гумару. Ёсць наступнае пакаленне фражкапісцаў-прадаўжальнікаў справы Кахановскага. Андрэй Хадановіч перакладаў фражкі Кахановскага для беларускамоўнага выдання выбранай лірыкі пісьменніка, якая некалькі гадоў таму выйшла ў серыі «Паэты планеты» ў выдавецтве Змітра Коласа. Лявон Баршэўскі перакладаў больш сур'ёзнага Кахановскага, а Андрэй Хадановіч часам больш жартаблівыя, часам менш жартаблівыя фражкі. Наш суразмоўца кажа, што яны яму падаюцца самымі сучаснымі і зразумелымі для чытача тут і цяпер. Напрыклад, твор, які па-польску так і называецца «на фражкі» альбо ў беларускім перакладзе «пра фражкі». Чым зоймемся? Хто п'е, сап'ецца, лепш не варта. На грошы пагуляць, але ж падмане карта, без узаемнасці кахаць дурная праца, а выбухне ў ёй жарсць, нядоўга і надарвацца. Рабі, што хочацца, вось келіхі, ды пляшкі, вось карты, вось пасцель, а я пісаць-му фражкі. Альбо, глядзіце, універсальная сітуацыя, якую варта падагрэць адным спецыфічным беларускім словам, і гэта загучыць на ўсю поўніцу хуліганскі і правакатыўна. На господаржа, альбо гаспадару па-беларуску. Мяне за стол саджаеш ты з шацункам, вось толькі не спяшаеш з пачастункам. Перад табой віно і мяса ў місе, а госць пустою поліўкай кармейся. На д'ябла мне такі абед неўежны. Я госць ці назіральнік незалежны. Вось гэты амаль незалежны назіральнік у Кахановскага ўжо быў. Трэба было маленечкі беларускі акцэнт паставіць, узмоцніць. Ну і, можа быць, самы славуты верш Кахановскага, лірычны, адначасова самаіранічны. Верш да дзяўчыны пра тое, што розніца ва ўзросце часам не перашкода. Кахановскі не быў эйджыстам, Кахановскі, як людзі адраджэння, быў жыцця любам. Вось толькі часам нашы магчымасці ўжо не паспяваюць за нашымі жаданнямі да дзяўчыны. Не пазбягай мяне, красуня маладая, хай срэбрам барада моя даўно белее, ды бачыць кожны з нас, калі вянок сплетае, як ружа горнецца да белае лілеі. Не пазбягай мяне, красуня маладая, сівабароды муж табе адпавядае, часнык імкне ўгару, хоць з белай галавою, сцяблінаю сваёй зялёнай, не сівою. Не пазбягай мяне, і будзем маладымі, бо чым старэйшы кот, тым хвост вышэй уздыме. Дубовыя лісты хай высушыла спёка, а дуб расце далей, магутна і высока. Фражкі Яна Кахановскага чытаў Андрэй Хадановіч. Ян Кахановскі лічыцца адным з найвыдатнейшых польскіх паэтаў і найвялікшых еўрапейскіх творцаў эпохі адраджэння. Ён нарадзіўся ў 1530 годзе ў Сыцыне каля Зволення. Вучыўся ў Кракаўскай акадэміі, Падуанскім універсітэце, а ў маладосці падарожнічаў па Еўропе. У 1559 годзе ён вярнуўся ў Польшчу, заняў пасаду прыдворнага пры дварах магнатаў і каралеўскага двара. Праз 12 гадоў ён назаўсёды пасяліўся ў спадчынным маёнтку ў Чарналесе, прысвяціўшы сябе пісьменніцтву. У гэты перыяд ён працягваў пісаць песні і фражкі. Пасля смерці каханай дачкі Уршулі ён апублікаваў серыю трэнаў «Шэдэўр старапольскай літаратуры». Кахановскі раптоўна памёр у 1584 годзе. Паэзія Яна Кахановскага закранае розныя тэмы, ад сур'ёзных і знамянальных да лёгкіх і гумарыстычных. Ён апісвае жыццё пры двары і жыццё зямян, прасякнуўшыся патрыятычнымі тэмамі, маральнымі разважаннямі, а таксама антычнымі і біблейскімі алюзіямі. Яго вершы раскрываюць гуманістычную рэлігійнасць, захапленне жыццём, але таксама глыбокае разважанне пра мімалётнасць і чалавечы лёс. Паэт зрабіў свой унёсак у развіццё польскай літаратурнай мовы. Яго непараўнальныя творы застаюцца яркімі і натхняльнымі і па гэты дзень.